Калі прапанова перавышае попыт, звыш за 2000 працоўных месцаў прадставілі на кірмашы вакансій у Магілёве. Больш за палову гэта рабочыя спецыяльнасці з заробкам да 700 рублёў. Сфера дзейнасці ад буйной прамысловасці да грамадскага харчавання. Спецыялісты з вышэйшай адукацыяй патрэбны ў інжынернай вобласці. Ёсць і варыянты перападрыхтоўкі. Потенциальный работодатель хочет видеть и своих потенциальных работников. То есть здесь есть возможность пообщаться, здесь можно увидеть человека таким, какой он есть, и предложить рассказать про нашу работу. Дарэчы, у Магілёве на кожнага суіскальніка тры вакансіі, а зараз абвешчаны так званы тыдзень прысялення. Гараджанам прапануюць вакансіі на сяле. Прытым наймальнікі абяцаюць забяспечыць працай жыллём адразу ўсю сям'ю, прыкладаецца і прывабны сацпакет.